У эфіры Белсата кароткае выданне навінаў суботы 8 лютага. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. У Іспаніі паліцыя затрымала беларуса паводле падазрэння ва ўдзеле ў тэрарыстычнай групоўцы, адказнай за напады ў розных краінах Еўропы. Як паведамляе мясцовае выданне «Эль Перыёдыка», у хадзе аперацыі «Хакан» агулам затрымалі 5 асобаў. Акрамя нашага суайчынніка яшчэ 2 расейцаў, грамадзяніна Калумбіі і аднаго мясцовага жыхара. Згодна з версіяй паліцыі, тэрарыстычная група здзейсніла некалькі нападаў у розных краінах Еўропы, скіраваных супраць аказання ўрада і грамадзянскімі арганізацыямі дапамогі ўкраіне ў адбіцці расійскай агрэсіі. Паведамляецца, што адзін з атрыманых расейцаў валодае ведамі ў галіне камп'ютарнай інжынерыі. Усе чальцы злачыннай групоўкі жылі ў Барселоне. Паводле звестак следства, група дзейнічала пад кіраўніцтвам расійскіх спецслужбаў. Усе краіны, супраць інтарэсаў якіх, як сцвярджаецца, былі накіраваныя атакі затрыманых, ёсць чальцамі НАТО. Судовы працэс над палізняволеным журналістам Ігарам Ільяшом пачнецца 21 лютага, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Журналіста вінавацяць паводле артыкулаў аб дыскрэдытацыі Беларусі і судзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Кіраваць працэсам у Менскім гарадскім судзе прызначылі суддзю Сергея Кацера. Нагадаю, журналіста Ігара Ільяша затрымалі летась 22 кастрычніка. Ягоную жонку, журналістку нашага каналу Кацярыну Андрэеву, раней судзілі на 8 гадоў і 3 месяцы турмы за нібыта здраду дзяржаве. Эдуарда Бабарыку зноў будуць судзіць, нібыта за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Працэс над палітвязнем распачнецца 20 лютага ў судзе Ваўкавыскага раёну. Эдуард Бабарыка ў зняволенні ўжо больш за 4,5 гады. У чэрвені 2020-го яго затрымалі разам з бацькам Віктарам Бабарыкам, які меў намер супрацьстаяць Лукашэнку падчас выбараў прэзідэнта. У ліпені 2023-го палітвязня засудзілі на 8 гадоў калоніі, а праз год дадалі яшчэ 2 гады, нібыта за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Адбываць пакаранне Эдуарда Бабарыку накіравалі ў Ваўкавыск. У выніку новага судзілішча паводле часткі 2 411 артыкулу крымінальнага кодексу агульны тэрмін зняволення для палітвязня могуць павялічыць да 12 гадоў. Літва, Латвія і Эстонія сённяшняга дня цалкам адключыліся ад адзінай энергасістэмы з Беларусю і Расіяй, так званага энергетычнага кальца БРЭЛ. Сёння энергасістэма 3 краінаў Балтыі будзе працаваць у аўтаномным рэжыме, а ўжо заўтра ўвечары афіцыйна далучыцца да аб'яднанай еўрапейскай сістэмы ENTSO-E праз паветраную лінію Польша-Літва. Рашэнне пра адключэнне ад расійска-беларускай сістэмы балтыйскія краіны прынялі яшчэ ў 2017 годзе. Аднак пасля пачатку расійскага ўварвання ва ўкраіну гэты працэс значна паскорыўся. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, дзякуючы якому зможаце патрапіць на наш Тэлеграм-канал. Падпісвайцеся на Тэлеграм Белсату, калі для вас гэта бяспечна. За ноч і раніцу 8 лютага паветраным сілам Украіны ўдалося збіць 67 са 139 беспілотнікаў розных тыпаў, якія запусцілі расійскія войскі па гарадах Украіны. Яшчэ 71 дрон быў выведзены з ладу і знік з радараў у выніку працы сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Абломкі збітых беспілотнікаў ва ўкраінскай сталіцы і Кіеўскай вобласці пашкодзілі 2 прыватныя дамы. У Сумах праз траплянне расійскага дрона ў прыватным доме ўспыхнуў пажар. Ратавальнікі зліквідавалі агонь, на месцы ідзе разбор завалаў. 3 асобы атрымалі раненні з прычыны расійскіх артылерыйскіх удараў па Херсоне. Сярод іх 11-гадовае дзіця. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп анансаваў бліжэйшым часам сустрэчу з украінскім калегам Уладзімірам Зяленскім. Са словаў Трампа, спатканне можа адбыцца ўжо на наступным тыдні. Адказваючы на пытанне журналістаў аб месцы сустрэчы з украінскім прэзідэнтам, Трамп толькі адзначыў, што дакладна не паедзе ва ўкраіну. На думку амерыканскіх журналістаў, сустрэча 2 лідараў найхутчэй адбудзецца ў Вашынгтоне, ці, што меней верагодна, на Мюнхенскай канферэнцыі бяспекі, што распачнецца 14 лютага. Акрамя таго, Трамп анансаваў і хуткую размову з расійскім прэзідэнтам Уладзімірам Пуціным, але не ўдакладніў ні час, калі гэтыя перамовы пройдуць, ні іх фармат. Музычны інструмент за 11 мільёнаў долараў. За такую суму учора на аўкцыёне Сотбіс прадалі скрыпку знакамітага італьянскага майстра Антоніо Страдывары.
Створаная ў 1714 годзе скрыпка Йоахім Ма была вырабленая ў разгар так званага залатога перыяду Страдывары. Эксперты адзначаюць яе надзвычайныя акустычныя характарыстыкі. Багатае шматграннае гучанне, здольнае перадаць драбнюткія музычныя нюансы. За права займець інструмент з больш як трохвекавой гісторыяй неназваны пакупнік заплаціў 11 мільёнаў 250 тысяч долараў разам з камісійнымі аўкцыйнага дому. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.